Канец 20-го года. Валадарка. Тады, у першыя месяцы зняволення, мне яшчэ атрымоўвалася раз-пораз стасавацца з іншымі палітвязнямі. Яны ледзь прыбылі на СІЗА, толькі са свабоды. Што мяне непрыемна ўразіла, многія з іх былі ўжо маральна зруйнаваныя. Што ў асабістых стасунках, што ў перапісцы праз так званыя малявы, я не спыўна чуў ад іх. Мы прайгралі, гэта канец, усё разбуранае, ён будзе правіць вечна. Даведаўшыся, што я ўжо сядзеў, яны пыталіся: а калі я напішу прашэнне аб памілаванні, мяне адпусцяць? А як зняць профулік экстрэмізм? Я стаў задавацца пытаннем, чаму людзі, фактычна толькі з вуліцаў, якія толькі што крычалі, што мы разам да канца, якія верылі ў перамогу, раптам згубілі волю да барацьбы. І гэта ўсяго праз некалькі тыдняў на Валадарцы. Роздум вывеў мяне да знакамітага эксперымента амерыканскага біёлага Курта Рыхтера, які ён правёў у 1950-х годах. Эксперымент палягаў у тым, што ён кідаў у ваду пацукоў. Пасля чаго яны танулі, пратрымаўшыся на вадзе у сярэднім 15 хвілін, што досыць мала для іхняй вынослівасці. Але пасля ён зрабіў наступным чынам. Калі пацук ужо быў знесілены і быў вось-вось гатовы патануць, ён даставаў яго, абціраў, высушваў, даваў адагрэцца і ізноў кідаў у ваду. Пасля гэтага пацукі заставаліся ў вадзе ў сярэднім да 60 гадзін, у 240 разоў болей. Выснова з гэтага жорсткага эксперыменту наступная. Пацукі здаваліся не тады, калі ў іх сканчаліся фізічныя сілы, а тады, калі гублялі волю да супраціву. Калі ж яны ведалі, што выратаванне тэарэтычна мажлівае, а не верылі, бо гэта аднойчы ўжо з імі здарылася, то гэта павялічвала іхнія сілы ў 240 разоў. Вядома, я адразу экстрапаляваў гэты вопыт на нашу сітуацыю і адразу пачаў думаць, як пераканаць людзей, што выратаванне мажлівае і нават непазбежнае. Як павялічыць іхнія сілы, каб яны не гублялі волю да супраціву і барахталіся долей, чым ад іх хоча рэжым. І я знайшоў адказ на гэтае пытанне. Найперш, усім нам, хто патрапіў у экстрэмальную сітуацыю паразы і крушэння надзеяў, трэба зразумець, што выратаванне мажлівае. І для гэтага няма лепшага сродку, чым скарыстацца гістарычным прыкладам. І адзін з іх якраз побач з намі – Польшча. Пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Польшча страціла незалежнасць. Палітычная эліта часткова вынішчаная, часткова ў выгнанні, часткова стала калабарантамі. Тэрыторыя раздзярбаненая між суседзямі. Сфера ўжывання польскай мовы неспынна скарачаецца. І тым не менш, паўстанне за паўстаннем. 1794 год – паўстанне Касцюшкі. 1830-31 год – лістападаўскае паўстанне. 1863-64 гады – другое польскае паўстанне, якое мы можам лічыць таксама і сваім. 1905-1907 гады Польшча паўстала разам з усімі буйнымі гарадамі Расіі. У Лодзі адбываліся сапраўдныя вулічныя баі. Усе 4 паўстання адно за другім церпяць паразу. Улада літаральна топіць іх у крыві. Уявіце, колькі смеласці і адвагі трэба кожнаму новаму пакаленню, каб раз за разам падымацца на барацьбу, ведаючы, што ў тваіх папярэднікаў не атрымалася. А ўявіце сабе, што ў 1794 пасля паразы самага першага паўстання яны проста махнулі рукой і сказалі: «А, ну не атрымалася, і ладно, значыцца, будзем жыць пад царом». І вось, здаецца, упартасць пачала даваць плён. 1918 год. Пасля паразы расійскай імперыі ў Першай сусветнай вайне Польшча ізноўку абвяшчае незалежнасць. 1918-19 гады палякі з тэрыторый, далучаных да Прусіі 125 гадоў таму, дабіліся ўключэння ў склад Польшчы. 1925 год. Палякі перамагаюць у вайне з бальшавікамі. Але недоўга Польшча цешылася незалежнасцю. Праз 18 год гітлераўская Германія разам са сталінскім СССР разрываюць Польшчу на кавалкі. Ізноўку акупацыя, турмы, катаванні, чужая мова. Усё пачынаецца па новай. Другая сусветная. Палякі змагаюцца з нацыстамі ў складзе арміі краёвай, арміі Андерса і войска польскага. 1944 год. Варшаўскае паўстанне. Польскае падполле паднялося супраць нацысцкіх акупантаў, але было разбітае. 220 000 варшавян аддалі свае жыцці.
горад разбураны на 80%. Пацягнуліся чорныя гады пад камуністычным урадам, але і тады палякі ні на адзін год не спынялі супраціву. Апошнія групы арміі краёвай супраціўляліся да канца 1950-х гадоў, а пасля былі і страйкі, і студэнцкі рух, ажно да стварэння салідарнасці ў 1981, якая праз 8 год і пахавала камуністычны ўрад. 200 год лепшыя прадстаўнікі польскага народу не апускалі рукі. Не горшы прыклад паказвае і народ Ірана. Пасля ісламскай рэвалюцыі 1979 годзе краіна зазнала самае малае 7 хваляў пратэстаў. Адлегласць між імі у прамежку часу няспынна скарачалася, а колькасць ахвяраў у кожнай хвалі павялічвалася. Вынікам апошніх пратэстаў стала жудасная разня, калі дзяржава забіла самае малае 30 000 чалавек. Але і зараз, калі я стаю тут і записываю гэтае відэа, у Іране штодзённа працягваюць казніць дэманстрантаў, інтэрнэт адключаны ўжо некалькі месяцаў, людзі працягваюць ладзіць лакальныя акцыі супраціву. І зноў жа, рэжым аятолаў зрабіў усё, каб паказаць: мы назаўжды. Але ўсе 47 год знаходзіліся тыя, каго гэта не спыняла. Бо яны верылі, што выратаванне мажлівае. І зараз, без усялякага сумневу, яны бліжэй да гэтага выратавання, чым калі б то не было. Аднак адной толькі веры мала. Ёсць яшчэ адзін складнік перамогі. У пэўны момант я пачаў мэтанакіравана вывучаць біяграфіі выбітных асобаў. Мне стала цікава, якая такая рыса выводзіць чалавека на сусветны ўзровень. Ад чаго гэта залежыць, каб звычайны чалавек стаў гістарычнай постаццю? Можа, гэта амбітнасць? Але напрыканцы 18 стагоддзя у Францыі было шмат амбітных афіцэраў, і толькі адзін з іх стаў імператарам Напалеонам. Можа, талент? Аўстрыя дала свету шмат знакамітых кампазітараў, але не ўсе сталі Моцартамі і Бетховенамі. Можа, розум? Але калі паглядзіш на некаторых кіраўнікоў краінаў, робіцца зразумела, што розумам яны, мякка кажучы, не выдзяляюцца. Можа, удача? Грошы, смеласць? Не, усё гэта не падыходзіць. Зрэшты, я зразумеў. Усё вышэй пералічанае дапамагае, але не вырашае. Ёсць адна якасць. Без яе усе вышэй пералічаныя не маюць сэнсу. Гэтая якасць – уменне падымацца пасля перанесеных неўдач. Іншымі словамі, упартасць. Непахісная упартасць у дасягненні мэты. Каго б вы не взялі, будь то выбітны навуковец, палітык, палкаводзец, актор, пісьменнік, вы пабачыце, што ў любога з іх за плечыма ёсць досвед поўнай катастрофы, а тое і не адной. Адзін прайграў генеральную бітву, як той жа Напалеон, другі амаль аказаўся ў турме за пазыкі, як Моцарт, трэці ўжо думаў аб суіцыдзе, бо не было чаго есці, як Тэадор Драйзер. І толькі фантастычная упартасць вылучыла іх з тысяч іншых, такіх жа разумных і таленавітых, і дазволіла дасягнуць вяршыні. Мне цяжка гэтую аснову перанесці на нацыянальны ўзровень. Нават прайграўшы, мы не мусім забывацца на сваю мэту, а мусім ісці да яе, не гледзячы ні на што. Такім чынам, кожны раз, калі вам падаецца, што мы прайгралі, што нашая справа безнадзейная, стаўце сябе ў гістарычны кантэкст. Важна разумець, што кожны з нас, хто зараз глядзіць гэтае відэа, частка вялікай гістарычнай плыні, якая павольна, але няспынна нясе чалавецтва да большай свабоды. Гэта тая самая плыня, якая адмяніла рабства, якая ў 1948 дала ўсеагульную дэкларацыю правоў чалавека, якая усталявала Гаагскі трыбунал для дыктатараў. Гэтыя перамогі збіраліся па крупіцах дзесяцігоддзямі. І кожнае нашае самае малейшае дзеянне ёсць крок на гэтым шляху. Памятайце аб гэтым. І не пераставайце рабіць гэтыя крокі ніколі. З вами быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.